Першая ж дыскусія на сустрэчы разгарнулася наконт увядзення адзінага нацыянальнага экзамена, які павінен стаць і выпускным, і уступным. Эксперты ўпэўнены, гэта не толькі зэканоміць бюджэтныя сродкі, але і прынясе палёгку для саміх абітурыентаў. У гэтай сувязі паступіла канкрэтная прапанова: запуск адпаведнага пілотнага праекта з апрабацыяй на базе адной-дзвюх вышэйшых навучальных устаноў. Шэраг прапаноў у галіне адукацыі агучылі прадстаўнікі Пінскага педагагічнага каледжа. Подкорректировать некоторые понятия в области цифровизации образовательного пространства. Среднеспециальное педагогическое образование – это практикоориентированное образование. И наряду с тем диапазоном классических дисциплин, которые преподавали всегда педагогика, психология, конечно же, нужно образовывать будущих учителей, преподавателей в области медиакультуры. Абмеркавалі эксперты і прадастаўленне роўных для ўсіх умоў пры паступленні. Зноў было ўзнята праблемнае пытанне працаўладкавання выпускнікоў і недахопу практыкі ў час вучобы ў ВНУ. Не знайшлі кампрамісу эксперты пры абмеркаванні такіх тэм, як права на акадэмічныя свабоды, альтэрнатыўную адукацыю і магчымасці навучацца рознымі спосабамі па індывідуальных планах. Сярод прапаноў, якія тычыліся змяненняў у сферы адукацыі, прагучала і замацаванне на заканадаўчым узроўні дыстанцыйнай формы навучання. Важные моменты обсудили сегодня и по единому национальному экзамену. Конечно же, такое новшество, которое еще требует доработки, естественно. Ну и, конечно, вот эти различные формы обучения, в том числе дистанционные, которые на сегодняшний день наиболее актуальны. И такие предложения, как семейное, сегодня тоже нашли отражение в нашей дискуссии. Ад адукацыі да культуры. Прагучала думка пра неабходнасць стварэння адзінай фінансавай базы для Міністэрства адукацыі і Міністэрства культуры. Сёння не хапае агульных праектаў, не наладжана сумесная дзейнасць. Все будет саккумулировано на проведении совместных вот больших проектов. Да. Второе – это оптимизирует перечень, который на сегодняшний день имеется. Безусловно, третье – это снизит нагрузку на самих участников, потому что она действительно на сегодняшний день имеется. Узнялі падчас дыскусіі пытанні страхавой медыцыны і ўсеагульнай дыспансерызацыі насельніцтва. Маленькие шаги должны быть в том, что вот то, что государство нам дает, то есть это вот тот индивидуальный план, про который я говорила, который должен пройти человек в соответствии со своим здоровьем, вот это должно выполняться. Если же человек не хочет пройти это на бесплатной основе, и он в этом не заинтересован, значит, второй шаг – это уже платная основа. Былі агучаны і праблемы спартыўнай падрыхтоўкі дзяцей і моладзі, фінансавання галіны спорту. А завяршылася дыскусія абмеркаваннем пытання развіцця сістэмы комплекснай адраснай дапамогі тым, хто мае ў гэтым пэўную патрэбу. Система оказания помощи социально уязвимым категориям граждан развита. Просто необходимо ее немножко, скажем так, персонифицировать, то есть оказывать эту поддержку тем, кто действительно в этом нуждается. Поэтому необходима корректировка некоторых нормативных документов, положений, которые определяют ее оказание. Чарговая панельная дыскусія ў Пінску абмяркуе магчымыя папраўкі ў заканадаўства ў сферы эканомікі. Таццяна Будгусаім, Людміла Салзна, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».